Добрый день, паважаныя сябры, паважаныя падпісанты, а таксама і тыя, хто упершыню на маём канале. Мяне клічуць Сергей Петрухін. Калі ласка, ставьте падабайкі, распаўсюджвайце відэа. Сегодня будзе вельмі цікава. Ну, я так думаю, гэта перадача будзе одна з самых моих сур'ёзных перадач. Вось сур'ёзней была только, мусіць, вида появления и развития организованного преступного сообщества Лукашенко в Республике Беларусь. Мы сегодня поговорим об той падзеі, якая не так давно адбылася у Европе, где, так бы мовіць, наши прадстаўнікі выступали ад імя беларускага народа, и была подписана резолюция у Европарламенте. Вось. И мы про гэтую резолюцию сегодня поговорим. То бок говорить буду я. Зробім яе анализ. Потому что под видом этой резолюции, вернее, под выглядом демократии у нас, я бы сказал, Украине у выгнании формируется новая вертикаль улады. Сябры, калі ласашка, дайте мне обратную связь, як мяне чутно, не тушуйся, только окей. И если добра, то гэта добра, я тады пачынаю. Усім привіт. Спачатку я сапраўды збіраўся разабраць усе пункты резолюции по парадку, каб все гэта, ну не то что проживать, а все гэта прочитать разом з вами, прожить, продумать. Але по меры поступення азнаямлення з документом я зразумеў, мне стало відавочна, што ў гэтым няма ніякага сэнсу. Пераважная частка тэксту резолюцыі Еўрапарламента па Беларусі уяўляе сабой звычайныя дэкларацыі, без тэрмінаў, без адказных і без рэальных механізмаў. Ну и вось я вам адразу покажу пункты, которые ни про что. Дарэчы, адразу подкрэслю, что самое цікавае будзе у канцы, як положено у захапляльным приключенческом кино. Пункты ни про что. Першы пункт резолюции – осуджение репрессий. 5 год нашей борьбы. Пункт другі. Занепокоенность становішчам палітвязняў. Трэці пункт. Гуманітарная падтрымка і візы для беларусаў. Пункт 5. Заклік да сумленных выбараў у Беларусі, якія абяцала Святлана Георгиевна правесці і сысці. Пункт 6. Фиксация схемы шантажу палітвязнямі. Пункт 10. Транснациональные репрессии, Интерпол, оборона белорусских утекачов. 11 пункт. Пераслед белорусских журналистов и незалежных СМИ. Пункт 12. Дискриминация поляков, ликвидация школ и знішчэнне польской культурной спадчыны. Пункт 13 резолюции Еўрапарламента по Беларуси 2025. Пераслед рэлігійных абшчын і церкваў. 14 пункт. Заклік да увядзення мараторыя і поўнай адмены смяротнага пакарання ў Беларусі. Пункт 16. Падзяка беларускім праваабарончым арганізацыям за збор доказаў злачынстваў рэжыму. Пункт 17. Аб захаванні і прадаўжэнні мандатаў структур Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, маніторынгу парушэнняў правоў чалавека ў Беларусі.
Пункт 18. Удел режиму во украинской войне и депортации украинских детей. Пункт 19. Погроза суверенитету Беларуси с боку России и оборона белорусской национальной идентичности. Пункт 20. ЛГБТ. Пункт 23. Знішэнне российских и белорусских шпионских сеток, контроль за их дипломатами. Пункт 25. Финальный пункт про рассылку резолюции адресатам. Вось, сябры, каля 70% пункта резолюции гэта пустые декларации, якія не утрымліваюць аніякіх рабочых механізмаў, не утрымліваюць ніякіх конкретных тэрмінаў, не утрымліваюць ніякіх адказных структур і шляхоў рэалізацыі задач. Хто хоча унікнуць глыбей, калі ласашка, прамая спасылачка ўжо ёсць у апісанні. Важна таксама, сябры, разумець галоўнае. Рэзалюцыі розніца. Існуе два прынцыпа прынцыпова розных тыпа рэзалюцый. Першы тып дэкларатыўная, то есть гэта пустая гаварыльна, то бок это палітычныя заявы, дзе Еўрапарламент выражае пазіцыю, асуджае, заклікае, выказвае салідарнасць, але ніхто не запускае аніякіх дзеянняў. І ёсць другі тып, аперацыйная, то бок працоўная. Яны утрымліваюць канкрэтныя даручэння, яны утрымліваюць там прапісаны адказныя выканаўцы, там камісія, там Савет Еўропы, урады розных краін. Устаноўлены абавязкова дакладныя тэрміны, распісаныя механізмы і наступствы. І вось менавіта такія аперацыйныя працоўныя рэзалюцыі яны уплываюць на санкцыі, фінансаванне і міжнародныя рашэння. І для беларусаў розніца паміж гэтымі двумя тыпамі рэзалюцый жыццёва важная. Ад гэтага залежыць, ці будзе працаваць рэзалюцыя, ці атрымаюць беларусы рэальную абарону і дапамогу, ці мы пачуем толькі высакапарныя прыгожыя словы, якія чуем ужо даволі шмат часу. Менавіта таму на прыкладзе аднаго пункта я пакажу розніцу, як жыццёва важны для беларусаў выпадак ператвараецца ў пусты тэкст без працоўнага механізму. У якасці прыкладу возьмем пункт номер 3 рэзалюцыі, які датычыцца віз, дакументаў і гуманітарнай падтрымкі беларускіх уцекачоў. Вось ягоны тэкст. Пункт 3. Еўразвяз паўтарае свой заклік да Еўрапарламента, Еўразвяза і дзяржаў-членаў падтрымліваць палітычных зняволеных і іх сем'і, уключаючы патрабаванні прадстаўлення доказаў месцазнаходжання палітычных зняволеных, хадайніцтва аб іх вызваленні, спрашчэнне працэдур атрымання віз і пасведчанняў асобы, прадастаўленне рэабілітацыі і іншай дапамогі. Заклікае дэлегацыю Еўразвяза і пасольствы дзяржаў-членаў у Беларусі працягваць назіранне за судамі над палітычнымі зняволенымі ўсюду, дзе гэта магчыма. Патрабуе неадкладнага і незалежнага расследавання ўсіх смерцях у месцах утрымання палітычных зняволеных. Паўтарае свой заклік да камісіі і дзяржаў-членаў спрасціць працэдуры атрымання віз і відаў на жыхарства для асоб, якія ўцякаюць з Беларусі па палітычных прычынах, распрацаваць агульныя правілы і працэдуры для выпадкаў без грамадзянства, а таксама забяспечыць падтрымку тым беларусам, якія жывуць у Еўразвязе і чые дакументы заканчваюцца, а вярнуцца ў Беларусь яны не могуць. Вельмі важны для беларусаў пункт, у якім Еўразвяз
заяўляе пра неабходнасць абароны беларускіх палітвязняў, апісвае меры гуманітарнага і прававога характару, падкрэслівае адказнасць як інстытутаў Еўразвяза, так і дзяржаў-членаў. Гэта ўжо падобна на прадметную працу. Але гэты пункт не утрымлівае аніякіх выразных тэрмінаў, няма ніякіх узгадванняў пра канкрэтныя структуры. Там Еўрапейская камісія, напрыклад, ці Агентства Еўрапейскага Саюза па пытаннях прытулку. Не прапісаны ў гэтым пункце аніякія механізмы ягонай рэалізацыі. Проста бла-бла-бла. Я спецыяльна перагледзеў некалькі працоўных рэзалюцый Еўразвяза, каб вам паказаць наглядна, што значыць якасная працоўная рэзалюцыя, якая гарантавана дае вынік. Напрыклад, ёсць рэзалюцыя пра гуманітарныя візы Еўразвяза ад 2018 года. Спасылка на гэтую рэзалюцыю, на працоўную, аперацыйную, ёсць у спасылкі да гэтага відэа. І кожны можа сам пераканацца, наколькі старанна, дэталёва і дакладна дадзеная рэзалюцыя прапрацавана. Там распісана літаральна ўсё. Хто адказны за апрацоўку дакументаў, хто выдае і ў якія тэрміны, часовыя дакументы пры адсутнасці арыгіналаў, хто і дзе менавіта прымае уцекачоў, якія умовы ствараюцца для пражывання, памеры дапамогі і дапаможных выплат, аж да таго, якую налепку трэба ўклеіць у пашпарт уцекача. Створаны нават фонд прытулку, міграцыі і інтэграцыі, які кампенсуе ўсім структурам выдаткі. Ці, напрыклад, ёсць рэзалюцыя спецтрыбунала па злачынстве агрэсіі супраць Украіны, якая датуецца 2023 годам, з поўным пералікам аперацыйных крокаў. Зноў жа, там распісана ўсё. Якім інстытутам, структурам Еўразвяза і дзяржавам-членам даручаецца працаваць, кім ствараецца спецтрыбунал, што ён фіксуе, ягоны напрамак, хто праводзіць збор доказаў, хто вядзе рэестр шкоды, кім размяркоўваюцца замарожаныя архівы Расійскай Федэрацыі для кампенсацыі і фінансавання працы. Указаны канкрэтныя тэрміны выканання гэтай рэзалюцыі. І ў гэтых рэзалюцыях ёсць усё, каб працаваць. А у рэзалюцыі па Беларусі 2025 гэтага няма. Хаця нельга сказаць, што ў рэзалюцыі па Беларусі няма працоўных пунктаў. Але ў тым, што можна лічыць працоўным, няма прапісаных механізмаў, як у прыкладах, што я прыводзіў вышэй. Напрыклад, вось зараз каснемся умоўна працоўных пунктаў. Пункт 6 рэзалюцыі па Беларусі. Палітвязні як інструмент шантажу. Гэта адзін з нешматлікіх пунктаў, дзе Еўразвяз гаворыць пра рэальную схему ціску рэжыму Лукашэнку, дзе кожнае вызваленне суправаджаецца новымі арыштамі. Еўразвяз заклікае каардынаваць намаганні са Злучанымі Штатамі Амерыкі, выказвае занепакоенасць аслабленнем санкцый супраць Белавіа і указвае на выкарыстанне рэжымам нелегальнай міграцыі як сродку ціску на Еўразвяз. Ёсць прычына, ёсць крыніца і раскрыты метады. Але праблема ў тым, што рэзалюцыя не прапануе, што з гэтым рабіць. Няма працэдур, няма адказных, няма тэрмінаў, і няма інструментаў для выканання гэтай рэзалюцыі. Ці, напрыклад, возьмем пункт 15. Міжнароднае расследаванне злачынстваў рэжыму. Тут упершыню названыя рэальныя прававыя механізмы. Міжнародны крымінальны суд, суд Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, універсальная юрысдыкцыя і канкрэтная дзяржава Літва, якая ўжо
дзейнічае ў гэтым кірунку. Добры, вельмі добры пункт, але без канкрэтных абавязательстваў іншых краін, без тэрмінаў, без каардынацыі, без адзінага плана дзеянняў еўразвяза. Усё зноўку зводзіцца да закліку падтрымаць. Пункт 21. Узмацненне санкцый і адказнасць бізнесу. Рэдкі прыклад у рэзалюцыі, дзе гучаць канкрэтныя працоўныя механізмы. Гаворыцца пра санкцыі супраць тых, хто іх абыходзіць, пра прымусовую працу зняволеных, пра кантроль за тым, як еўрапейскія кампаніі выконваюць нормы і правілы. Гэта ўжо падобна на рэальную палітыку еўразвяза, дзе задзейнічаны зразумелыя юрыдычныя інструменты, якія можна актываваць пры наяўнасці палітычнай волі. Калі дадаць дэталі, хто менавіта павінен гэта рэалізаваць, у якія тэрміны, праз якія структуры, я вам скажу, што пры такім дакладным размеркаванні роляў ён бы мог стаць рэальным санкцыйным механізмам супраць рэжыма. Калі б вось усё гэта, хто менавіта гэта рэалізаваў, тэрмін, каб все гэта было прапісана, гэта было даволі моцна. Пункт 22. Барацьба з абыходам санкцый. Пункт з'яўляецца працягам пункта 21, цалкам раскрывае механізм абыходу санкцый праз пасярэднікаў, схемы, лагістыку, крыптааперацыі. Ёсць нават спасылкі на праект журналісцкіх расследаванняў арганізаванай злачыннасці і карупцыі, OCCRP, і адрасаты, Еўракамісія і дзяржавы еўразвяза. Але зноў няма тэрмінаў, зноў няма выканаўцаў і зноў няма пакрокавага плана. Але калі мы паглядзім, як Літва і Польша запускалі санкцыйныя механізмы ў адносінах да калійных угнаенняў, то юрыдычнай базы дадзенага пункта дастаткова для таго, каб ён запрацаваў пры ўмове, што з'явіцца ініцыятыва хаця б адной краіны. Але зноў жа, не ўсё залежыць ад рэзалюцыі. Я вышэй узгадаў пра санкцыі па калійных угнаеннях. Іх прасоўвалі Польша і Літва. Еўрапейская камісія DG ФІСМА і ЕАС распрацавала юрыдычную базу, падрыхтавала спісы санкцыйных асоб і кампаній, сфармавала прававы акт. Рашэнне па санкцыях, як мы ўсе ведаем, прымаецца аднагалосна ў Савеце Еўразвяза, Еўрапарламента усімі членамі. Але калі хоць адна краіна выступіць супраць, то санкцыйны пакет блакуецца або змякшаецца. Менавіта таму з моманта прыняцця першага пакету санкцый у 2006 годзе яны і дагэтуль не запрацавалі ў поўную сілу. Таму што ёсць шэраг краін, якія іх тармазяць. Гэта Германія, гэта Італія, гэта Нідерланды, Іспанія. Яны не гатовы да поўнага закрыцця калійных потокаў у інтарэсах бізнесу, лагістыкі і танных угнаенняў для нацыянальнай сельскай гаспадаркі. З-за гэтага санкцыі працуюць роўна з такім каэфіцыентам карыснага дзеяння, з якімі санкцыі не перашкаджаюць інтарэсам гэтых краін. Калі б рашэнні ў ЕС прымаліся большасцю галасоў, а кантроль за выкананнем ляжаў бы на Еўракамісіі, санкцыі маглі бы стаць эфектыўным механізмам. Гэтым прыкладам я паказваю, як Еўразвяз публічна гаворыць пра салідарнасць з беларусамі, мы разам, супраць тон-тон, але па факце ставіць асабістыя эканамічныя інтарэсы вышэй за чалавечыя і палітычныя. Окей. Я адхіліўся, вяртаемся да рэзалюцыі. Магчыма, нехта ўжо заўважыў, што ў спісе я свядома прапусціў некалькі пунктаў. Гэта не выпадкова. Мы зараз пераходзім да самага цікавага.
Менавіта у гэтых пунктах, пра которых зараз мы будзем размаўляць, закладзены галоўны сэнс усёй рэзалюцыі. Не ў гуманітарных візах, не ў рэпрэсіях і не ў правах чалавека, а ў фармаванні новай вертыкалі ўлады пад выглядам дэмакратычных сіл. Вядома, наших дэмакратычных сіл. Пункт 4 рэзалюцыі. Еўразвяз паўтарае, што не прызнае Аляксандру, слухайце уважліва, гэта важна. Еўразвяз паўтарае, што не прызнае Аляксандра Лукашэнку, не прызнае легітымным прэзідэнтам Беларусі. Нагадвае, што шырока задакументаваныя і шматлікія сведчанні паказваюць, што Святлана Ціханаўская была законным пераможцам прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. У той час, як рэжым Лукашэнкі незаконна утрымліваў уладу і адмовіўся прызнаць яе перамогу. Еўразвяз зноў пацвярджае падтрымку беларускіх дэмакратычных сіл на чале са Святланай Ціханаўскай і дэмакратычных імкненняў беларускага народу. Заклікае Еўразвяз і яго дзяржавы-члены працаваць з нееўрапейскімі партнёрамі, каб захаваць палітыку непрызнання Лукашэнкі ў якасці прэзідэнта. Падкрэслівае важнасць пастаяннага ўзаемадзеяння Еўразвяза з беларускімі дэмакратычнымі актарамі, забяспечваючы ім палітычную, фінансавую і матэрыяльную падтрымку. От што гэта значыць? Фармальна гаворыцца пра непрызнанне Аляксандра Лукашэнка і падтрымку дэмакратычных сіл. Але ключавая фраза тут на чале са Святланай Ціханаўскай. Такім чынам, Еўрапарламент юрыдычна фіксуе персанальную манаполію на прадстаўленні беларускага народа. Пасля гэтага Еўрасаюз прама заклікае краіны працаваць толькі з ёй і з яе структурамі палітычна, фінансава і матэрыяльна. Пачуйце мяне. Пачуйце. Па факце гэты пункт ператварае офіс Ціханаўскай у адзінага прызнанага прызнанага адрасата усёй еўрапейскай дапамогі. То бок яна адресат у сваёй асобе. І гэта выключае астатнія дэм-сілы, партыі, прафсаюзы, незалежныя рухі і рэгіянальныя ініцыятывы. Вось гэта сапраўды працоўны пункт рэзалюцыі. Да, вось ён спрацуе. Да. Што уся дапамога цалкам замацавана ў рэзалюцыі, перанакіравана на Святлану нашу Георгіўну у яе асобе. Пункт 7. Еўразвяз высока ацэньвае стойкасць беларускага грамадзянскай супольнасці і дэмакратычных сіл. Пацвярджае сваю салідарнасць з народам Беларусі і падтрымку яго законных імкненняў да дэмакратычнага і еўрапейскага будучага. Пацвярджае сваю прыхільнасць працы з беларускімі дэм-сіламі, грамадзянскай супольнасцю і незалежнымі СМІ на карысць народа Беларусі. Пункт вось гэты з высокай ацэнкай беларускага грамадства і прыхільнасці да працы з дэм-сіламі мог бы быць нейтральным, калі б ён не стаяў адразу пасля прызнання Еўразвязам таго, хто, на яго думку, прадстаўляе гэтыя дэм-сілы. Гэта офісы Ціханаўскай і К. Пункт 8. Заклікае Еўразвяз і яго дзяржавы-члены працягваць падтрымку беларускіх дэм-сіл, грамадзянскай супольнасці, студэнтаў, даследчыкаў, журналістаў, прафсаюзных лідараў, спецыялістаў у выгнанні і іншых, уключаючы
прадастаўленні віз, стыпендый, грантаў, магчымасцяў для нетворкінгу і мер па забеспячэнні іх бяспекі. Заклікае забяспечыць незалежным СМІ сістэмнай і доўгатэрміновай дапамогай, уключаючы фінансаванне, а таксама ўзмацніць інстытуцыйны патэнцыял ключавых дэмакратычных структур, уключаючы офіс выбранага, я ж цытую, выбранага прэзідэнта Святланы Ціхановскай, аб'яднаны пераходны кабінет, каардынацыйную раду і дэмакратычныя палітычныя партыі. Самы працоўны пункт з усіх. Ён уводзіць поўны набор падтрымкі, візы, стипендыі, гранты, бяспеку, фінансаванне СМІ і прама указвае, каму ўсё гэта прадастаўляецца. Прамая цытата: «Узмацніць інстытуцыйны патэнцыял офіса выбранага прэзідэнта Святланы Ціхановскай, аб'яднанага пераходнага кабінета і каардынацыйнай рады». То бок уся фінансавая дапамога еўразвяза легалізуецца праз гэтую групу структур. Дарэчы, тут жа ўжо сама Святлана Ціхановская названа абраным прэзідэнтам. А цяпер уважліва, пункты 9 і 24. Гэта паўтарэнне аднаго і таго ж пункту ў розных месцах рэзалюцыі, але гэта не выпадкова. На мой погляд, тут наўмысна фіксуюць два ўзроўні адной і той жа ідэі. Пункт 9. Заклікае еўразвяз і міжнародныя арганізацыі фармалізаваць прадстаўніцтва беларускіх дэмакратычных сіл у міжнародных форумах, такіх як Парламенцкая асамблея Савета Еўропы, Парламенцкая асамблея АБСЕ і Парламенцкая асамблея НАТО. Вітае актыўны ўдзел аб'яднанага пераходнага кабінета і каардынацыйнай рады ў рамках Парламенцкай асамблеі Еўранест, у тым ліку праз спецыяльную рабочую групу па Беларусі. Фармулёўка канкрэтней проста некуды. Фармалізаваць прадстаўніцтва беларускіх дэмакратычных сіл. Фармалізаваць. Такім чынам, трыа, офіс Ціхановскай, каардынацыйная рада, аб'яднаны пераходны кабінет, яшчэ, наверное, НАУ, замацоўваюцца ў якасці афіцыйнага партнёра міжнародных арганізацый. А альтэрнатыўныя структуры і сілы, НКА, партыі, прафсаюзы, так, яны ўзгаданы, але яны аўтаматычна выпадаюць з поля кантактаў. Па факце перад намі працоўны механізм знешняга прызнання офіса як пераходнага прадстаўніцтва Беларусі. А зараз пункт 24. Заклікае еўразвяз і асобныя дзяржавы-члены дадаткова фармалізаваць прадстаўніцтва беларускіх дэмакратычных сіл у еўразвязе, аказваючы ім падтрымку пры адкрыцці офісаў у сталіцах еўрапейскіх краін для аказання дапамогі беларускім грамадзянам у выгнанні пры атрыманні часовых дакументаў. Гэта найбольш практычная частка гэтай рабочай схемы. Пад выглядам дапамогі беларусам у выгнанні фактычна фармуецца паралельная рэальная сетка падкантрольных офісу прадстаўнікоў. Дзякуючы гэтаму, офіс Ціхановскай атрымлівае адміністрацыйную прысутнасць у канкрэтных краінах, якой зараз у яго пакуль што няма і не было раней. А гэта ўжо аўтаматычна дазваляе кантраляваць дадзеныя пра беларускіх уцекачоў і магчымасць наўпрост атрымліваць на гэтыя прадстаўніцтвы усе рэсурсы і пераразмяркоўваць іх па свайму разуменню, абмінаючы дзяржаўныя каналы кантролю. Дзякуючы гэтаму пункту, офіс атрымлівае палітычную і інфраструктурную базу ў Еўропе. Пастаяннае прадстаўніцтва, персанал, бюджэты, справаздачнасць, доступ да дадзеных. Так што, сябры, прама зараз, пакуль мы тут, у міграцыі, пакуль хтосьці
большая частка беларусаў у Беларусі, ствараецца паралельная беларуская мікрадзяржава ў выгнанні, якая будзе існаваць, існуе, ну она і так існуе. Зараз тое, што мы маем, і то, што будзе за кошт сродкаў еўразвяза. Але, як мы ўсе добра ведаем, гэтая мікрадзяржава ў выгнанні з яе урадам, яны не падкантрольны беларускаму грамадству. Як я казаў раней, еўразвяз атрымлівае яшчэ больш зручнага партнёра, а офіс Ціхановскай, Координацыйная рада, НАУ, аб'яднаны пераходны кабінет, яны атрымліваюць яшчэ большую легітымнасць і фінансаванне. Пад прыкрыццём высакапарных словаў ствараецца непадкантрольная беларусам сістэма, дзе фармальна гаворка ідзе пра дэмакратычныя сілы, але па сутнасці ўся знешняя палітыка і фінансаванне беларускай тэмы канцэнтруецца вакол адной структуры. Ішоў 5-й год барацьбы, і вось такая вось рэзалюцыя, ну, у якой пра Статкевіча сказалі, што ён вельмі хворы чалавек, што трэба озаботиться тем, что белорусы в тюрьмах сидят, ну и все такое. Вот насамрэч пасля анализу Олега Барадзіна, гэта не мой тэкст, я просто з ім згодны, я чытал яго, і мне он как бы аналіз гэты вельмі спадабаўся. Я лічу важным яго, шановнае спадарства, агучыць. Так, сябры, у прынцыпе, я бы мог скончыць, таму што, ну, я думаў зрабіць вось такую перадачу, чтоб накінуць на тое, што я сказаў, ангельскія цітры, і каб гэта чыталі людзі во всем свете. Конечно, я могу почитать чат, але, ну, почитаю, конечно, але перад гэтым я хочу закликать вас подписывать петицию от Небеглого, которая уже есть в интернете, от звычайных людей. Зараз я ее шукаю. Вось яна. На жаль, ее подписало довольно мало людей. Люди все сказали: вы напишите, пропрацуйте, мы будем подписывать. Вось, я зараз вам зачитаю ее. Мы, бывшие политзаключенные и представители белорусского гражданского общества в эмиграции, требуем перезапуска помощи Беларуси, открытый аудит 2025, прозрачные правила и отчетность, участие гражданского общества в контроле, прямая поддержка политзаключенных и их семей, защита данных, а также решение о легализации белорусских добровольцев, воевавших на стороне Украины. Просим ЕС, США и профильные организации запустить открытые консультации в течение 2 месяцев, создать рабочую группу с участием независимых организаций в иммиграции. И там есть полный текст зворота. Вось, ну, калі лічыце патрэбным, пераходзьце, подписывайте, потому что вы, я думаю, давно зразумелі, что Светлана Георгиевна, яна ўжо зацэментавалась, что нам адсюль не выбрацца доўгі час, калі мы нічога не будем рабіць. Ну, давайте паспрабуем з петыцыі, ну, а ўсё астатняе, ну, нам нужно просто тут жыць, рабіць нейкія сувязі на гэтым звычайным чалавечым нізкім узроўні, ну, нізкім, на гарызантальным, я хацеў сказаць. Вось, займацца кожнаму сваім справай, улівацца неяк, узмацняць дыаспару. Я сапраўды, я не знаю, як гэта рабіць, Я просто ўпэўнены, што калі там кажуць, што Ціхановская, яна там манаполізавала усе крыніцы фінансавання, нет, гэта не так, яна іх сильно абмежавала. То бок, ну, я пытаюсь змагацца, знаходзіць покуль што безвынікова, но я шукаю нейкія
крыніцы, нейкія выхады, чтобы запусціць, ну, напрыклад, стварыць, можа, нейкі типа саюз там незалежных блогеров, нечто такое. Вось, так что да, сябры. До речи, вы меня просили, не все, многие из вас просили меня, чтобы я запросил у эфир Diaspora Light Миколу Дзятка. Сябры, ваша воля для меня это закон. Я ему написал, але ён мне адмовіў. Ну, спадзяюся, у яго не было гумору, настроя, неяк у іншы раз. Калі вы хочаце, каб я запрашаў людзей у свой эфір, кого вы хочаце бачыць, кому вы хотите задаваць пытанне, калі ласка, пішыце ў каментарах. Ніякай праблемы з гэтым няма. Я запрашу любога. Пытанне ці не, ну, как мне, дадуць згоду ці не дадуць. Вось, так, ну что, пробежимся тады по чату и будем зачиняться. Великий вам дзякуй, сябры, что вы ў гэты выходный день со мной. У нас во Вроцлаве идет дождь. Как арестовать и ликвидировать Лукашенко, Альфу и ОМОН? Я думаю, что это нереально. Кто удерживает в клетках невиновных, МВД или Демсила? Ну, конечно, МВД, конечно, Лукашенко. Петрухин, как будем наводить порядок в стране, восстанавливать закон в Беларуси? Ну, я не юрист, но я склоняюсь к мысли, она может такая не вельми правильная, в смысле, потому что я ж не державник, сябры, вы не забывайте, что я блогер-журналист. А что тычыцца вось гэтага, я бы это отдал под вонкавае управление тых, хто гэта умее рабіць. Потому что з таго, што вижу я, напрыклад, калі да ўлады прыйдуць ось тыя людзі, якія зараз нас прадстаўляюць, гэта будзе полны гамон. Это будет полный гамон. Потому что для параўнання вам скажу, что калі яны, я маю на увагу, наши дымсілы не пустили мяне на праздник дэмакратыі як блогера, а лукашэнкаўскія каты, лукашэнкаўскія чыноўнікі ніколі мне не отказывали, ніколі. Я заўсёды заходил, хоть они меня ненавидели, но яны мяне пускали, потому что по закону яны меня павінны были пускать. Так что, калі гэтыя люди прыйдуць да ўлады, мама дорогая, я супраць против гэтага, потому что як яны тут, за что мы воевали, там, Владимир Кисляк? За прозрачность я сидел в тюрьме, чтобы власть была прозрачна. Я сидел за свободу слова, я сидел за демократию, я сидел за справедливость, за основополагающий принцип демократического общества. А что я вижу тут? За мяжой, і ви так параўноўваеце, ви, до речі, вельмі добра параўноўваеце систему Лукашенка і систему, которая зараз існуе тут. І я думаю, что яны на вагах прыкладна аднолькавыя. Да, толькі што там вот нынешнія яны нікога не забіваюць, але чаму? І нікога не катуюць, тому што у іх просто няма такой улады. А калі б яна была, я думаю, я бы уже давно сидел бы в турме, и не только я. Калі Платушка, который с Лукашенко будовал уладу, и то, что я выступаю там супраць яго и против Тихановская, я бы давно сидел бы уже в турме, а может быть, яшчэ хужей. Так, хорошо. Опять вы, так все, Владимир, я понял вас. Петрухин, а что ты зарабил с 94-го года? Большесть голосовали за наглый танк, 80 были за. Слухайте, я уже указал, что я до 41 года был простым человеком, ватником, да, и в политику не лез, и был сумленным человеком, не займался ніколі ніякай хернёй, жил себе и жил, а потом я стал дзейнічаць, и все. Потом я змяніўся. Ну, что я зарабіў? У меня есть канал, и там есть падрабязная справаздача.
Сергей, есть одна ремарка. Восприятие Тихановской как самостоятельного субъекта в процессе. Она полностью ведомая, самостоятельно, она ничего не решает. Вокруг окружение из нескольких лиц. Они решают. Но это не вопрос, это констатация. Я с вами как бы согласен на 100%. Я лишу яе так, как вы написали. Так. Умора. А Лукашенко самостойный под крылом КГБ. Он нават забил своего кума Миколуцкого пешим, как доказывает, что... Ну, знаете что, я помню, просто недавно глядел передачу, и там, ведаете что, я просто не помню, кто же это был. Короче, спрашивали... по-моему, блин, вот я боюсь ошибиться. У Турарбековой, которая, ну, лукашистка, да, которая помогла Рымашевскому стать кіраўніком фракции, ей задавали питання, по-моему, это был Мелкозеров. Ну, блин, я боюсь помыляться, так что если я помылился, то Микита, пробачь меня. И он у нее спрашивает, а кто, по-вашему, крутейший политик, Тихановская или Лукашенко? Ну, блин, ну это вот отказ на это. Ну, конечно, Лукашенко столько лет, блин, это, ну, как для меня, это увасабление адмоўнасці, увасабление усяго самого непорядочного, самого ужасного. И он 30 год трымаецца, неким чином водить там усіх за нос и там пытаться кто, ну, такое себе. То ли они там хотели зрабіць прыемнае Светлане Юрьевне, то ли что. Так. А почему вы не спрашиваете об этом Петрухина? Петрухин не объявлял себя лидером оппозиции. Ну да, я себя не объявлял лидером оппозиции. Я говорю, что я случайно оказался в этой катке, которая называется Координационная Рада, потому что хотел зараблять 600-800 евро у якости чальца медиагруппы. Ну, гэтага не адбылося, и я тут, видите, выконваю свои обещания распавядаць вам про деятельность Координационной Рады. Кто за кого голосовал, это не важно. Да, я вам скажу, сябры, я, коли не помыляюсь, я первый раз голосовал за Лукашенко, потому что вельми агрессивная была, ну, я ж был, полностью политичным. Я вам, полностью, я был таким, вообще, стыдно за себя. Вот, и была такая вельми агрессивная, я ни в чем не разбирался, и была вельми агрессивная такая, типа, это, белорусский язык, вот, поздняка. Я такой думаю, ну как это так? Я, мне было 20 год, я весь час был русскомовным, и як-то мне такое не надо. И кто угодно, как не поздняк. И я голосовал за Лукашенко, абсолютно не думал, не думал я тогда вообще. Вот пошел там, проголосовал, вот. Так что так. Потом уже я такой уже видел, что творится, да. Кроме того, фальсификация выборов, так. Друзья, вот этот вот фильм, который я узгадывал, не ведаю, вы его глядели или нет, вы мои подписанты, я так гляжу, самые активные, то вы хутчэй за все глядели, но это появление и развитие организованного преступного сообщества Лукашенко в Республике Беларусь. Посмотрите, реально, это текст написал, вернее, этот документ написал один юрист, который живет сейчас в Америке, очень грамотный юрист, на мой взгляд, и я с задовольнением это агучыў, потому что это сапраўды документ, и он рассказывает, как в Беларуси с анализом, со всем, и что там полностью с фактурой образовалась бандитская структура Лукашенко. Так, протесты допомогли КГБ организовать. Вероника, я просто, знаете, что скажу, что вот я сейчас абсолютно ясно вижу, чего ранее я не разумел, то, что самые активные, самые лепшие люди злиты. Их это, на мой погляд, по факту гэта праца дымсіл. Перамога, Гаюн, все гэта утечки это, и Класковский кажа на Еврораде, вось, Матолька молодец, не спрыгивая, что он типа виноват, так а толку что, не спрыгивает, так а куда ему спрыгивать?
калі ўсе ведаюць, што гэта ён. Справа ў тым, дзе ён зараз, у якім горадзе, дзе ён там кайфуе там з гэта, што ён робіць там, ну, як ён за гэта адкажа, ну, то, што ён прызнаў. Ён не мог не прызнаць, што значит прызнаў. Так, пытанне, сябры, пытанняў не бачу. Так, тут ваш орхидея. Так, тут вы з сабой. Пора белорусам. Вы ведаете, идти белорусам на улице, пояснить слепым европолитикам, что Тихановская ничего не значит, сябры. Показать европейцам, что такое. Ну, вы ведаете, блин, да, это, наверное, было бы круто, но справа в том, что Тихановскую признала Литва, памятаете, когда она приехала, типа, короновала ее. Вот, Европа этот приклад подхопила, и получается, что все случилось само собой. И зараз она просто зацементованная, как ей, блин, таким макаром, и им с ней зручно работать. И тут же не выключаются криминальные схемы распила бабла, что там они гроши выделяют и сами с этого кормятся. Это же вот эти фонды, то бок, зноў жа, каб разумець, што гранты гэта ў прынцыпе гэта как бы чётка, но ёсць как бы гранты грантам таксама рознь, таму што ёсць гранты там на всякие такія нізавыя ініцыятывы, дзе людзі працуюць, і без гэтых грантаў бы сапраўды, ну, шмат чаго б магло не быць, і ў тым ліку беларускасці, понимаете? А вось гэта утрыманне гэтых людзей незразумелых, которые, блин, непонятно откуда взялись, с таким трэшевым лукашистским бэкграундом, и их финансовать, ну тут, это ж, им же не дают там, типа, на науш не дают, например, як там на грант 5-30 тысяч на год. Ну вы уявите, кольки там, и кольки там этих людей, что вы думаете, что яны живут на 1000 у месяц там или на 2? Не, ну вы что? Я, правда, не знаю, за колькі яны жывуць. Так. Патрабаваць справаздачу ад офіса — это уже задача народа. Ну, как бы, сябры, мы даже вось петыцыю не подписываем. Там, до речі, нічога складанага няма, ніякіх там дадзеных. Фамилия, имя и почта, адрес почты. И больше ничего они не спрашивают. У адрозненне ад дымсілаў, да, которым там чуть ли не адрес скажи. Про паспорт я не говорю. Вот, у Тихановской дали. Так. Минимальная заработная при демократии, так это я не знаю, ее никто не выбирал, полномочия. Да, яна ж, наколькі я ведаю, яна адмовілася стаць прэзідэнтам, правесці інаўгурацыю. Я думаю, што ў гэтым выпадку так, яна, ну да, ну ніяк. І то, што, конечно, прикольно, тут яшчэ Сергей Леонидович прыйшоў, лятаюць там паўсюль, секретары ў яго, целаахоўнікі, яго там прывічаюць там у Еўрапарламенце з какой-то перапуга. Ну, мне просто, для мяне гэта, ну, такі, ну, просто трэшак, просто. И я просто ведаю, что мне нічога не застаецца, просто как жыць тут, і хутчэй за ўсё я тут і памру. Все, сябры, вялікі дзякуй, што вы сёння былі са мной. Перад тым, як расстацца, я хочу... Так, Цукерберг, какой я пропустил вопрос? Цукерберг, сори, и Цукерберг, где вы тут? Я знаю, что вы пишете все время мне с подвохом пытаний, мне, по-моему, даже вы там хейтите меня. Ну, как бы, если вопрос у вас корректный, то я на его откажу. Тегните его, паспорт выдали. Хорошо, что ЕС поддерживает нас, другое дело, как реализуется... Да. Конечно, Наталья Пилипчук, ой, Татьяна, простите, Пилипчук, все вы правильно говорите. Это добро, что яны падтрымліваюць, но вы понимаете, что у чым как бы есть и другі бок гэтай падтрымки, что яны нас падтрымліваюць, не нас, а их. Яны расслабляются, и все четко, и белорусы понимают. Это то же самое, как падтрымлівалі, я, правда, гэтага не бачыў. Кажут, что коли у людей, у лукашисты забирали там маёмость, байхелп, там, чи байсол, все это оплачивали, ну и людям было типа пофиг, да. Ну типа забрали, я там напишу в байсол, мне вернут. Вот мне почему-то вот это прокликается, понимаете? Потому что когда у тебя отобрали и тебе, детям, нечего в холодильник положить, ты себя по-другому как-то чувствуешь, у тебя совсем как бы другой настрой. А так ты такой, а с работы уволили. Ну там дадут мне там 1,5 косаря, продержусь, а там как бы посмотрю.
Послушайте, USAID распределяет более 40 миллиардов долларов в год. Там 10 тысяч сотрудников. Все они, кроме, получают. Ну, этого, вот я правда не знаю. Вот я широ скажу, я не сталкивался с этими грантами, я их никогда не получал. Я предпринимал шмат попыток их получить, писал заявки, потому что у меня был канал, я думал, как, у меня же все есть, вся доказуха, и причем, что я, ну, реально, там, мне нужно было там, аппаратуру, там, то и все, меня постоянно забирали, но мне ось самый высокий показчик люди мне покупали. Дякую вам, всем, кто меня підтримує. Не забудьте, коли ласка, поставить лайк, гэтай программе, моему выходу. Вот, так. Ну и напоследок, великий вам дякуй за мою падтрымку. І тым людям, а такія ёсць, якія дасылаюць мне там бываюць па соткі і больше еўра. Вось я зрабіў такі вось мерч, кружку народны рэпартёр. Вось, і калі вы меня падтрымаеце такой суммой, то я вам, ну, вышлю у знак адзяк. Я разумею, что гэта не про грошы, что вам нравится то, что я раблю, что вы так оцениваете мою працу. И самое главное, то, что у вас есть магчымасць, и для вас гэта там 400, 500, 700 тысяч злотых или там, ну, в эквиваленте ничего не значит. Потому что мне любая увага, любой донат для меня вельмі прыемны, вельмі важны, и я за яго безмежна удзячны. Ну, а на гэтым, паважанае гаспадарства, усё. Рад был, что вы были со мной. Так, Тихановская делает. Ну, блин, Нина, это как бы отдельная тема. Я полностью как бы согласен, что наши демократичные силы робяць усё. Причым, что гэта магчыма, я думаю, что мы и Европе не патрэбны незалежнымі. И у іх такие вось дэмсілы, каб мы были вот як зараз, каб мы ганялі на работу, каб мы думали, как нам тут выжить у гэтых цяжкіх умовах эміграцыі. Это ж, ну, понятно, что это цяжкое выпрабаванне. И у іх нет такой мэты, чтобы Беларусь стала незалежной. И никто не зробіць, ніякая дапамога еўразвяза не зробіць нас незалежнымі, толькі мы самі. А як это будзе, калі мы нешта прыдумаем, асазнаем, калі мы дыаспаральна сплацімся, чтобы мы адчувалі себе сілай, калі ты, напрыклад, чалавек едзе з Беларусі, і ён ведае, што ёсць дыаспара, как у армян, как у габрэяў, что он знает, что ён не пропаде, и он, ну, разумеет, что ему працу дадуць, а то у них там эти абы, шмабы, кому яны дали работу? Кому? Может быть, открыли гэтому Павлюченко и этому Атрощенкову піўны бар, так яны дапамагаюць там. А у них у гэты час висел на байсоле збор, помогите, 7 тысяч, дайте евро, каб наш проект не знік. Ну, и покуль вось такое будзе бляство, ну вы ж самі понимаете, сябры, вы самі понимаете, что все гэта вельмі дрэнна. Ну, все абдымаю, жыве Беларусь, слава Украине, Боже, храняй Америку, и нех жые Польска. Да пабачэння. Дякую вам вялікі. Хорошага дня.